Вітаю ўсіх, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі Каардынацыйнай рады. Вітаю, шаноўныя гледачы, хто глядзіць нас на Ютубе. Сёння ў нас чарговае агульнае паседжанне Каардынацыйнай рады, і ў павестцы два пытанні. Па-першае, спадар Аляксандр Наўковіч, які сёння прадстаўляе незалежную групу дэлегатаў 6 чалавек, які прэзентуе рэзалюцыю аб інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і усталяванні гібрыднай формы акупацыі. Другім пытаннем мы разгледзім абвестку ад фракцыі «Наша справа», Беларускай хрысціянскай дэмакраты. Пачнем з першага пытання. Калі ласка, перадаю слова Аляксандру Наўковічу. Вітаю, спадарства. Я зачытаю рэзалюцыю, каб аднавіць дадзеныя. Я спадзяюся, што кожны прачытаў яе. Ось, і потым я яшчэ зачытаю тлумачальную запіску, дзеля чаго гэта ўсё робіцца і адкуль там у мяне дадзеныя. Праект рэзалюцыі. Рэзалюцыя, прынятая Каардынацыйнай радай трэцяга склікання па дакладзе дэлегацыі Наўковіча Аляксандра, фракцыя «Незалежныя беларусы». Разгляд прыняцця эфектыўных мер аб прызнанні інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і распрацоўцы дэфініцыі гібрыдная форма акупацыі. Прэамбула. Каардынацыйная рада. Улічваючы факты палітычнага ўмяшэння Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, якія выяўляюцца ў падтрымцы рэжыму Аляксандра Лукашэнкі, навязванне прарасійскай палітыкі, эканамічным ціску праз крэдыты і фінансавую залежнасць, размяшчэнне расійскіх вайсковых баз і, магчыма, ядзернай зброі, выкарыстанне тэрыторыі Рэспублікі Беларусь у вайсковых аперацыях супраць Украіны, русіфікацыя, медыйным кантролі, прапагандзе рускага свету. Прызнаючы патрэбу ў абароне суверэнітэту і незалежнасці Рэспублікі Беларусь ад знешняга ўплыву, зыходзячы з парушэннямі міжнароднага права, дзе дзеянні Расійскай Федэрацыі супярэчаць: першае — статуту ААН, артыкул 2 пункт 4, артыкул 2 пункт 7. Артыкул 2 пункт 4. Усе члены павінны ўстрымлівацца ў сваіх міжнародных адносінах ад пагрозы сілай або яе прымянення супраць тэрытарыальнай цэласнасці або палітычнай незалежнасці любой дзяржавы або любым іншым спосабам, несумяшчальным з мэтамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Артыкул 2 пункт 7 прама забараняе ўмяшэнне ва ўнутраныя справы дзяржавы, калі гэта не прадугледжана рашэннем Савета бяспекі ААН. Другое. Гаагская канвенцыя 1907 года аб абавязку захавання суверэнітэту дзяржавы. Трэцяе. Чацвёртая Жэнеўская канвенцыя 1949 года аб абароне грамадзянскага насельніцтва падчас вайны. Чацвёртае. Рэзалюцыя Генеральнай Асамблеі ААН 3314, артыкул 3 пункт Е 1974 года. Вызначэнне агрэсіі. Пятае. Нацыянальным законам Рэспублікі Беларусь, якія замацоўваюць суверэнітэт і тэрытарыальную цэласнасць. Пастанаўляе наступнае: прызнаць факт інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь з 1996 года. Прызнаць факт захопу улады Аляксандрам Лукашэнкам з моманту антыканстытуцыйнага перавароту 1996 года. Прызнаць, што рашэнні, якія прымаюцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь у ваеннай, інфармацыйнай, палітычнай і эканамічных сферах, у значнай частцы накіраваны на забеспячэнне інтарэсаў Расійскай Федэрацыі і асабіста Аляксандра Лукашэнкі з мэтай утрымання ўлады, а не ў інтарэсах беларускага народу. Распрацаваць юрыдычную базу для далейшых дзеянняў па вяртанні Рэспублікі Беларусь да дэмакратычнага кіравання. Першае. Распрацаваць пакет дакументаў для ўвядзення тэрміну гібрыдная форма акупацыі. Другое. Замацаваць прававую дэфініцыю гібрыдная форма акупацыі, распрацаваць тэрміналагічныя вызначэнні яе форм: палітычная, эканамічная, ваенная, культурная і наступствы. Заклікае міжнародную супольнасць да ўзмацнення ціску супраць рэжыма Аляксандра Лукашэнкі і фінансавых цэнтраў Расійскай Федэрацыі, якія яго падтрымліваюць, а іменна прызнаць факт інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, ініцыяваць расследаванне фактаў парушэння суверэнітэту Рэспублікі Беларусь з боку Расійскай Федэрацыі, прызваць міжнародныя арганізацыі, такія як ААН, АБСЕ, ПАРЭ, краіны Еўрапейскага Саюзу, ЗША, да прыняцця рашэнняў, накіраваных на спыненне краіны-інтэрвента Расійскай Федэрацыі, падтрымліваць беларускі народ у яго імкненні да аднаўлення суверэнітэту і незалежнасці, надаць падтрымку для правядзення і рэалізацыі дэмакратычных рэформ у Рэспубліцы Беларусь. Заключныя палажэнні. Першае. Гэты дакумент уступае ў сілу з моманту яго прыняцця Каардынацыйнай радай. Другое. Камісіі Каардынацыйнай рады распрацоўваюць прававую аснову, якая будзе служыць базай для міжнародна-прававых ацэнак і зваротаў у міжнароднай інстанцыі з мэтай супрацьдзеяння расійскай інтэрвенцыі і аднаўленню суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Гэта была рэзалюцыя. Давайте я зараз яшчэ патлумачу больш дасканала, што я ўсё ж таку маю на ўвазе. Сёння мы выносім на галасаванне рэзалюцыю аб прызнанні інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Беларусь і ўсталяванні гібрыднай формы акупацыі. Я лічу патрэбным яшчэ раз прагаварыць, што такое інтэрвенцыя. Тэрмін «інтэрвенцыя» — гэта ваеннае, палітычнае ці эканамічнае ўмяшэнне адной ці некалькіх дзяржаў ва ўнутраныя справы іншай краіны, парушаючы яе суверэнітэт. Падкрэслю, што ўсе віды інтэрвенцыі несумяшчальны са статутам ААН і забаронены міжнародным правам. Я хачу вылучыць асноўныя аспекты гэтага дакумента. Мэта рэзалюцыі. Прабачце, гэта рэзалюцыя накіравана на прызнанне факту інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і замацаванне мер па аднаўленню суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Актуальнасць праблемы. Рэспубліка Беларусь, пачынаючы з 1995 года, паступова апынулася пад уплывам Расійскай Федэрацыі, што выяўляецца ў наступных аспектах. Першае. Умяшэнне ў унутраныя палітычныя працэсы, уключаючы падтрымку нелегітымнага рэжыму, што супярэчыць нормам міжнароднага права і з'яўляецца інтэрвенцыяй. Нагадаю, 1995 год, тады беларусам было навязана двумоўе, была зменена нацыянальная сімволіка, нібыта пазітыўна адзначана эканамічная інтэграцыя з Расіяй. Тут я хацеў бы звярнуць увагу на інтэрв'ю каналу Рашкін Рэпорт Семёна Шарэцкага, дзе Семён Георгиевич распавядае аб тым, як яму тэлефанаваў Ельцын і з патрабаваннем не перашкаджаць прэзідэнту. З гэтым чалавекам я таксама на звязку, калі трэба будзе, ён проста пацвердзіць свае словы. У 1996 годзе адбыўся незаконны рэферэндум, наступствамі якога стаў роспуск Вярхоўнай Рады. Наступнае. Эканамічная залежнасць, ціск праз пастаўкі энергарэсурсаў, фінансавая падтрымка сведчыць аб усталяванні дадатковага кантролю над рэжымам Лукашенко. Вы ўсе памятаеце газавыя войны, асабіста, прабачце, асабліва актуальныя пад Новы год. Так, наступнае. Размяшчэнне расійскіх вайсковых баз, магчыма, ядзернай зброі. Выкарыстанне тэрыторыі Беларусі у агрэсіўна-вайсковых мэтах, што супярэчыць нацыянальным інтарэсам і нормам міжнароднага права. Расійская Федэрацыя, як краіна-інтэрвент, прадстаўляе пагрозу як анексіі, так і поўнай акупацыі Рэспублікі Беларусь. Тут не бачу сэнсу тлумачыць, звярну толькі ўвагу на даты вучэнняў «Саюзная рашучасць» 2022 года, якія павінны былі скончыцца 20 лютага з паверненнем расійскіх ваенных у месцы пастаяннай дыслакацыі. Як вядома, 24 лютага 22 году адбылося паўнамасштабнае вторгненне на тэрыторыю Украіны. Две хвіліны засталося. Угу. Я можу даць кожнаму проста гэтую тлумачальную запіску, і кожны сам пачытае. Тобто я раблю не дзеля сябе, я яе ўжо чытаў. Ось, я раблю гэта для чальцоў Каардынацыйнай рады. Гэта тлумачэнне. Ось, калі не трэба, ну, я магу не паспець проста скончыць, то можете ўжо задаваць пытанне. Альбо вы мяне даслухаеце, там можа проста быць 3-5 хвілін. Калегі, я прапаную даць слова до конца все ж таки, потому что, ну, навошта, у нас не шмат пытанняў сёння. Ну і гэта, мне падаецца, ўсё ж таку рэзалюцыя, а не проста нейкія размовы. Дзякуй. Культурная экспансія і асіміляцыя беларускай нацыі Расійскай Федэрацыі, што супярэчыць нормам міжнароднага права і з'яўляецца этнацыдам. Толькі гэтыя факты сведчаць аб рэальнай пагрозе існавання суверэнітэту Рэспублікі Беларусь і падрываюць яе пазіцыі як незалежнай дзяржавы. Нашымі юрыстамі распрацаваны наступныя дакументы, якія з'яўляюцца апорнымі, але не адзінымі ў пытанні інтэрвенцыі. І так, юрыдычнае абгрунтаванне. Статут ААН, артыкул 2, пункт 4, артыкул 2, пункт 7. Толькі што іх чытаў. Гаагская канвенцыя, 1907 год, аб абавязку захавання суверэнітэту дзяржавы. Чацвёртая Жанеўская канвенцыя, 1949 год, аб абароне грамадзянскага насельніцтва падчас вайны. Рэзалюцыя Генеральнай Асамблеі ААН 3314. Тут я падкрэслю артыкул 3, пункт Е, вызначэнне агрэсіі. Артыкул 3. Любое. З наступных дзеянняў належна, прабачце, любое з наступных дзеянняў належна ад абвяшчэння вайны з улікам і ў адпаведнасці з палажэннямі артыкула 2 будзе кваліфікавацца як у якасці акта агрэсіі. Менавіта пункт Е. Прымяненне ўзброеных сіл адной дзяржавы, якія знаходзяцца на тэрыторыі другой дзяржавы па пагадненню з прымаючай дзяржавай у парушэнні умоў, прадугледжаных у пагадненні, або любое прадаўжэнне іх знаходжання на такой тэрыторыі па спыненню дзеяння пагаднення. Калі трэба будзе, я скіну усе гэтыя статуты, ось, але хочу, каб вы звярнулі ўвагу менавіта на пункт Е. Далей, нацыянальныя законы Рэспублікі Беларусь, якія замацоўваюць суверэнітэт і тэрытарыальную цэласнасць, канстытуцыя, наша канстытуцыя. Зыходзячы з таго, што дзеі Расійскай Федэрацыі парушаюць нормы міжнароднага права, мы маем міжнародны кантэкст, а іменна падобныя дзеянні ўжо былі зафіксаваны ў іншых краінах: Малдова, Грузія, Украіна, што сведчыць пра сістэматычнае парушэнне міжнароднага права з боку Расійскай Федэрацыі. Гэтая тэндэнцыя патрабуе рэакцыі міжнароднай супольнасці і ўнутраных дзеянняў у пацярпелых дзяржавах. Беларусь, у сваю чэргу, пад уплывам Расійскай Федэрацыі і кантролем адміністрацыі Лукашэнкі маюць палітычныя і сацыяльныя наступствы, і гэта: першае — падрыў даверу да дзяржаўных інстытутаў і дэфолт прававой сістэмы; другое — рост міжнароднай ізаляцыі Беларусі; трэцяе — парушэнне правоў чалавека, уключаючы рэпрэсіі і шматпланавую экспансію. Улічваючы вышэй апісаныя аспекты, намі распрацаваны меры. Першае — замацаванне палітычнага і юрыдычнага прызнання інтэрвенцыі, распрацаваць юрыдычную базу для далейшых дзеянняў па вяртанні Рэспублікі Беларусь да дэмакратычнага кіравання, а іменна распрацаваць пакет дакументаў для ўвядзення тэрміну «гібрыдная форма акупацыі», падпункт 1.2, замацаваць прававую дэфініцыю «гібрыдная форма акупацыі», распрацаваць тэрміналагічныя вызначэнні яе форм: палітычная, эканамічная, ваенная, культурная, і наступствы прыцягвання агрэсара, менавіта Расійскую Федэрацыю і рэжым Лукашэнкі, да адказнасці, умацаванне нацыянальнай бяспекі і форма дэмакратычных інстытутаў. І хочу дадаць у заключэнне: рэалізацыя гэтай рэзалюцыі створыць прававую аснову для аднаўлення суверэнітэту Рэспублікі Беларусь, абароны яе нацыянальных інтарэсаў і захавання правоў грамадзян. Прыняццё рэзалюцыі будзе важным крокам на шляху да міжнароднага прызнання інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі і абароны Рэспублікі Беларусь. А вось зараз гатовы выслухаць вашыя прапановы. Дзякуй вялікі за прэзентацыю і выступ. Я зараз пабуду трохі яшчэ ў ролі зноўку бюракрата і блюсціцеля статута і нашых унутраных рашэнняў. Таму што я нагадаю, што мы ўздымалі гэтыя два пытанні. У нас было два пытанні на галасаванне пасля, якія былі вынесены пасля паседжання 17 снежня 24 года, дзе было галасаванне па двух пытаннях. Я зараз нават агучу. Па прапанове групы дэлегатаў на агульнае галасаванне было вынесена два пытанні. Было першае: ці Каардынацыйная рада згодная з тэзай «Расія здзейсніла інтэрвенцыю ў Беларусь» і прымае яго за базу для распрацоўкі адпаведнай заявы? І другое пытанне: Каардынацыйная рада згодная з неабходнасцю ўвядзення тэрміну «гібрыдная форма акупацыі» і яго абгрунтавання. І тады пасля той дыскусіі, якая адбылася на паседжанні 17 снежня, запіс ёсць на нашым YouTube канале, можна паглядзець, мы прыйшлі, ну, галасаваннем стала зразумела, што рашэнне па тым, што Каардынацыйная рада згодная з тэзай «Расія здзейсніла інтэрвенцыю ў Беларусь», не было прынята. Там не было дастаткова галасоў за. Таму такога рашэння няма. І мы не можам далей працягваць менавіта казаць пра інтэрвенцыю. Але было прынятае рашэнне аб неабходнасці ўвесці тэрмін «гібрыдная форма акупацыі», яго распрацоўкі. Тут кворум быў, большасць прагаласавала за. І гэта менавіта тая праца, якую трэба працягваць. І зараз, мне здаецца, мы вяртаемся зноўку да таго, што мы вяртаемся да тых самых тэзаў, у якіх мы зноўку нібыта галасуем за неабходнасць увядзення тэрміну «гібрыдная форма акупацыі», але за гэты час не было праведзеная. Справа менавіта в распрацоўцы самого гэтага тэрміна. Што, Я ну, можу адказваць, у меня Так. Дзякую. Да, глядзіце, дзякуй за тое, што сочыце, насамрэч гэта важна. Глядзіце, пасля таго, як не набраў квоту першым разам, я на наступны дзень зрабіў зноў галасаванне, і квота набрана. Прайшлі абодва гэтых законопроекта, назовем так. Добра, што вы узгадалі, што трэба было дапрацоўваць. Мы нават зрабілі чацік, у якім, ну, я не пабачыў ніводнай літары, ніводнага слова. Ось таму я тады і сказаў, што давайте, спадарства, галасаваць, таму што калі мы будзем туптацца на месцы, поспеху не будзе. Таму я са сваёй камандай, з юрыстамі, я думаю, вось вам абгрунтаваная база дакумента, зрабіў усё без дапамогі чальцоў КР, якія намагаліся мне дапамагаць. І, Стася, вы таксама ёсць у гэтым чаціку, вы можете адкрыць, там нічога не напісана взагалі. Я згодная і сапраўды выбачаюся за сваю памылку, сапраўды 20 снежня было паўторнае галасаванне, і яно было прынята. Дзякуй, выбачаюся за сваю памылку. Наступная рука у спадара Віталя Рамашэўскага. Добрый день. Я цалкам падтрымліваю інтэнцыі, которые былі выкладзеныя у дадзенай прапанове. Лукашенко здае наш суверэнітэт, маскалі — гэта абсалютнае зло, Кремль — это галоўная прычына нашых бед. Але пытанне ў тым, якую мэту, вот, ну, як у мяне пытанне да аўтара, так, якую практычную мэту вы ставіце ад прыняцця гэтай рэзалюцыі? Вось мы прымаем гэту рэзалюцыю, якія на вашу думку, будуць эффект от этой резолюции, наши далейшыя крокі, там, я не ведаю, там, крокі міжнароднай супольнасці, што вы чакаеце далей? Вось, ну, дзеля чаго прымаецца эта рэзалюцыя? Вы можете патлумачыць сваімі словамі, потому что, ну, шмат пытанняў, вот я на гэта, прынамсі, не пачуў адказу, і апроч таго, я так думаю, что это вельмі спрэчна, калі мы вводзім панятак то, что там Россия акупавала Беларусь. Я просто нагадаю, ведаеце, быў такі не толькі Семен Шарэцкі, там, а яшчэ іншы, вось, напрыклад, Анатолий Владимирович Лебедзька, который з'яўляецца дарадцам Светланы Ціхановскай, у яго быў і Аб'яднанай грамадзянскай партыі адзін час, некалькі год, такі тэзіс, што разам з Расійскай Федэрацыяй у Европу, то есть спачатку інтэгруемся ў Россию, а потым разам з ёй інтэгруемся в Европу, это яшчэ пры жывом Немцове. Там не толькі Александр Лукашенко был за тое, каб, ну, вот, падтрымліваць інтэграцыя, это просто такая ремарка, поэтому, ну, вот, патлумачце. Ну, але гэта іншая тэма дыскусіі. Вот галоўнае, якія наступствы вы бачыце ад прыняцця такого дакумента, якія далейшыя крокі? Дзякую. Дзякую за пытанне. Глядзіце, я, ну, там у тлумачальнай запісцы гэтай я в прынцыпе вельмі стараўся патлумачыць, але калі сваімі словамі, то калі скончыцца вайна Расіі і Украіны, паўстане пытанне Беларусі, і вось паўстануць і іншыя пытанні: я тэрарыст, найміт, ну, наёмнік, да, по Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, якая зараз знаходіцца ў Беларусі, ці ўсё ж таку добраахвотнік, які змагаецца за будучыню краіны Беларусь? Ну, глядзіце, там я таксама тлумачыў, што ёсць краіны, якія ўжо сутыкнулись, гэта Молдова як Прыднестроўе, Абхазія, Грузія, ось, і Данецкая, Донбас, так бы правильно. Ось, і, ну, мне складана патлумачыць, таму что я бачу тут толькі адныя плюсы. Вось вырашыцца пытанне Беларусі, ці гэта суагрэсар Расеі, ці, можа быць, гэта насамрэч была акупаваная тэрыторыя, що беларускі народ, ён супраць вайны, але ён нічога не можа зараз выйсці і высказаць, таму што мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі. Но гэта калі коротенько. Менавіта пытанне Беларусі пасля таго, як скончыцца вайна. Я не зусім адказалі на пытанне, калі спадар Віталь дазволіць, каму мы накіроўваем рэзалюцыю? Да каго Ну, зварот? Я Ну да, Адвесці. я могу дакладніць, дзякуй за адказ, але ўсё ж, ну, окей, ну вот скончыцца вайна, все ж таки, якія наступствы вы чакаеце? Step by step, мы прымаем рэзалюцыю, там, мы дамагаемся, каб краіна была прызнана акупаванай, кім прызнана, міжнароднымі партнёрамі і так далей. Якія наступствы ад гэтага будуць, да? Ад таго, што краіна прызнана акупаванай? Мы не будзем плаціць рэпарацыі, ну, так, как по мне, так ок. А калі гэта значыць, што будуць зачынены амбасады Рэспублікі Беларусь, а пры гэтым амбасады Расійскай Федэрацыі будуць адчынены, з імі будзе супраца, то, по мне, дык это, ну, злачынства супраць нацыі, потому что мы такім чынам спрыяем здачы Беларусі Пуціну. Ну вот просто логіку, да, вось, каб нам было всім відаць канчатковая мэта прабудавана, да чаго прывядзе то, что эта резолюция сур'ёзная, да сур'ёзна ставлюсь. Я таксама лічу, что тут у Беларусі ёсць гібридная форма агрэсіі, як мінімум, калі не акупацыі, але вось все ж таки для того, каб яна была падтрымана, патрэбна бачыць step by step канчатковыя, ну, мэты, которые мы ставим, які мы хочам бачыць эффекта от этой резолюции тут, цяпер і праз год. Вот как бы так. Ну, потому что для мяне невідавочна, что мы зараз прымаем резолюцию і мы аўтаматычна не будем платить репарации. Но тут трошки, по-моему, сувязь. Я разумею. Глядзіце, я на мінулым паседжанні таксама казаў, што давайте пачнем з сябе. Калі мы стварылі такую арганізацыю, як КР, а я лічу гэта ўсё ж таку протапарламентам, то як не напісаннем законам, тады чым нам займацца? Тое, што Беларусь акупавана, гэта маё меркаванне, і я яго выказваў заўсёды і раней, да таго, як з'явіўся КР. Зараз я просто хочу гэта абгрунтаваць. Ну, мне падаецца, што даказальнай базы хапае. Куды гэта будзе накіравана далей? Я думаю, з тымі краінамі, якія гатовы з намі супрацоўнічаць. Верхоўная Рада Украіны — гэта для Украіны, я думаю, важлівае пытанне, краіны Еўразвязу таксама. Про наступствы я не скажу, мы разам паглядзім, чым гэта скончыцца, але я шчыра веру, што будзе лепей. Дзякуй за адказ. Спадар Михаил Кірылюк. Добрый вечар, шаноўнае спадарства. У мяне ёсць прапанова. Там я ў той тэксце рэзалюцыі, што я бачыў, я прачытаў пра 96 год. На мой погляд, пытанне спрэчнае. Можна абгрунтаваць 96 год пры там нейкіх там момантах дапушчальных, але мне здаецца, ўсё ж такі дата 22 года, яна можа быць, мае пад сабой больш падставаў для абгрунтавання па такіх прычынах, што у 22 годзе была агрэсія, у 22 годзе вайска расійскія атакавалі Украіну з тэрыторыі Беларусі, і гэта парушэнне міжнароднага права, і гэта падкрепляецца тым, што у 2022 годзе у нас ужо ёсць шмат, шмат, шмат непрызнанняў паўнамоцтва Лукашенко. Ёсць 20-ы год, калі, ведаеце, ну, погляды дыпламатаў стран раздзяліліся, хтосьці не прызнаваў уже Лукашенко. У 96 годзе ўсё ж такі быццам бы Лукашенко быў прызнаны большасцю міжнароднай супольнасці, і, ну, калі мы размаўляем аб тым, што, ну, нехта званіў так якомусь дзяржаўнаму дзеячу і заклікаў да нейкіх дзяржаўных крокаў, ну, на мой погляд, это слабая форма абгрунтавання акупацыі, да, ён же не прасіў там парламент акупаваць, да, Лукашенко гэта сам быццам бы зрабіў. Вось таму мне падаецца, вось гэта пытанне па датах, яно важнае. Вось, а па астатніх, да, задавальненне паслухаю далей. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Я так разумею, што вам трэба вось менавіта дзеянне, ты, якія ўжо, ну, просто бачна, што адбылось з Беларусю ў 22 годзе. Ну, пра вайну. Гэта вось зараз самае такое моцнае, што адбылось у 21 стагоддзі. Я разумею, але, разумееце, я хачу прасунуць закон, які знаходзіць свой пачатак менавіта ў 96 годзе, калі гэта ўсё зараджалась, калі гэта ўсё пачыналась. Таму што у іншых краінах, вось як я прыводзіў уже Прыднестроўе, Абхазія, мы бачым, што адбылось. Тобто, калі мы не будзем звяртаць увагу на тое, што было раней, то, ну, гэта маё меркаванне. Я лічу, што з 96 -го года пачынаецца інтэрвенцыя Расіі ў Беларусь. Ось, я разумею, што больш такія моцныя падзеі пачаліся там 20 год, 22, але не трэба забывацца на 96. Гэта маё меркаванне. Дзякуй вялікі. Спадар Александр Клачко, калі ласка. Дзякую, вітаю усіх. Значит, я хачу выказаць сваё меркаванне наконт рэзалюцыі, прэзентаванай спадаром Аляксандрам Лахмічам, Аляксандрам Навуковічам, выбачаюся. Папярэдні выступоўца Міхаіл, ну, задаў, на мою думку, даволі абгрунтаванае пытанне, і калі ўзнікаюць складанасці з паглыбленнем у гісторыю і даказальнай базай наконт расійскай інтэрвенцыі ў Беларусь, то, ну, я пагаджуся з свайго боку перагледзець дату, так сказать, інтэрвенцыі. А зараз наконт рэзалюцыі, наконт інтэрвенцыі Расіі, гібрыднай акупацыі Беларусі. Спадарства, ўжо 3 гады ідзе вайна, і мы дагэтуль, наколькі я разумею, не вызначыліся, што такое Беларусь, што такое дзяржава, якую кіруе рэжым Лукашэнкі. Гэта незалежная суверэнная дзяржава, і мы ўсе з вамі, у тым ліку, да, здрадзілі ёй, суверэннай незалежнай Беларусі, ці гэта дзяржаўнае такое утварэнне, якое прасоўвае інтарэсы, антыбеларускае утварэнне, якое прасоўвае інтарэсы Масквы на нашай землі. І, як правільна сказаў спадар Наукович, хто мы такія, беларускія добраахвотнікі, хто вы такія, ну, мы такія, дэлегаты Каардынацыйнай рады, хто офіс Ціханоўскай, хто чальцы Аб'яднанага пераходнага кабінета? Мы тэрарысты і ці мы змагаемся за вольную будучыню, за вольную Беларусь? Я думаю, што нам трэба самім вызначыцца для сябе, прыняць палітычнае рашэнне, што такое Беларусь і рэжым Лукашэнкі сёння. Гэта марыянетка Расіі, то бок інтэрвенцыя адбылася Расіі. Гэта краіна, якая знаходіцца пад гібрыднай акупацыяй, ці гэта свабодная і суверэнная дзяржава? Дзякую. Мы спрабавалі па законе. Я не можу выкінуць з гісторыі Беларусі гэтую значную падзею 96 -го года. Акрамя таго, што я абапіраюся на аднаго з дэпутатаў Верховнага Савета, яшчэ ёсць такі момант, калі Чарнамырдзін ад Расіі прыехаў і адстойваў зацікаўленасці менавіта Лукашэнкі, у тым ліку Расеі. Ну, ось таму адсюль у нас і выходзіць 96 год. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я агулам скажу, што я не супраць падтрымаць заяву. Адзінае, што я хачу добра разумець, што будзе рэжыму пасля. Вось мы прымаем. Я практычна ўпэўнена, што мы прымем гэтую заяву. Мы далей накіроўваем гэту заяву ў Верхоўную Раду і Еўрапейскі парламент. Што мы хочам, каб яны зрабілі, што мы хочам, каб стала рэжыму, што мы хочам, каб стала Расеі, што мы хочам у выніку, менавіта шлях гэтай заявы практычны. Так, то бок не, я разумею усе інтэнцыі, як бы маральныя і нацыянальна арыентаваныя і патрыятычныя ў гэтым сэнсе. Мне хочацца тут палітычную практыку пабачыць, што мы хацім, чаго мы хацім дасягнуць, што будзе рэжыму. Каб, ну, просто чаму ўся гэтая дыскусія ідзе? Чаго ўсе баяцца? Усе баяцца таго, што калі прызнаюць Беларусь акупаванай, то ўсе далейшыя размовы па Беларусі будуць весціся толькі з Пуціным, з Лукашэнка увогуле, ну, то бок не будзе вось гэтага ўжо ніякай гульні паміж тым, што Лукашэнка і Пуцін могуць здаваць нейкія там паміж сабой гуляцца. Мы просто ўсё адразу аддаем Пуціну, усю палітычную дыпламатыю. І далей у нынешняй геапалітычнай сітуацыі, у сітуацыі гэтай весны, калі мы ўпэўненыя, што хутчэй за ўсё лёс Беларусі будзе вырашацца, будзе лёс Украіны вырашацца, ідуць мірныя перамовы, ідуць абсалютна нейкія сумасшедшие працэсы палітычныя, каб мы не перашкодзілі і не далі нейкі карт-бланш таму, каму насамрэч мы яго не хацелі даваць. Менавіта такімі заявамі з боку беларускіх дэмакратычных сілаў, калі мы дастаткова не пралічылі усе рызыкі, якія мы маем, прымаючы такія заявы. Таму я бы хацела дакладна пачуць усе наступныя практычныя крокі і чаго мы хочам дасягнуць. Хаця пры гэтым я разумею як беларуска, як чалавек, як палітык, што Расія запусціла рукі ў Беларусь і Расія вораг. Дзякуй, класнае пытанне. Глядзіце, ну, па-першае, Лукашэнка не ёсць беларускі народ, і я гэта тлумачу, што нам трэба прыцягнуць да адказнасці Расійскую Федэрацыю і адміністрацыю Лукашэнка. Якія будуць наступствы, спадарства, мы пабачым. Ну, горш, я думаю, не будзе. Вось, а чаго мы імкнемся, гэта толькі рэзалюцыя, спадарства. І у канцы я ж у заключэнні напісаў, што мы можам распрацаваць закон, абапіраючыся вось на гэтую базу. Вось. Дзякуй. На жаль, ну, для мяне гэта недастатковы адказ, но я ўжо не буду далей пытаць. Спадар Павел, калі ласка. Вітаю, спадарства. Цалкам падтрымліваю даклад, які зараз зрабіў Аляксандр Лахвіч Навуковіч. Мне таксама падабаюцца тыя тэзы, якія прапанаваў Міхаіл і Аляксандр. Для мяне таксама найбольш уплывовымі сталі падзеі 22 года, і іх пацвердзіў у адным з апошніх інтэрв'ю дыктатар Лукашэнка, што нібыта расійскія войскі вярталіся з вучэнняў ваенных і завярнулі в Украіну. Ну, то есть што ён маў на увазе? Што ты дыктатар, ты транслюеш, што ты кантралюеш мяжу, але ты не кантралюеш мяжу. Калі через твае межы расійскія войскі праходзяць і забіваюць украінцаў, з тваей тэрыторыі выпущены тысячи ракет, з тваей тэрыторыі вылетаюць баявыя самалёты. Возьмем апошні час, калі расійскія шахеды кожны дзень залетаюць на тэрыторыю Беларусі, і мы нічога не бачым. Мы не бачым ніякой рэакцыі са стороны рэжыму. Яны там нават адкрэшчваюцца, што нам усё роўна, што збіваць, што украінскія, што расійскія. Ну так гэта і ёсць тая форма акупацыі, пры якой тыя пашчочыны, якія дыктатару выдае Пуцін, ён прымае як за пахвалу. Тыя шахеды, якія залетаюць і падаюць на головы беларусаў у Калінкавічах, Мозыры, Рэчыцы і Светлагорску, ён воспрымае як нешта нармалёвае, але для беларусаў гэта не нармалёвае. І я адкажу также на пытанне Стасі. Я хочу, каб гэтай рэзалюцыі, калі мы яе прымаем і прымем, каб з ёй Светлана Ціханоўская выступала і ездзіла па ўсіх міжнародных пляцоўках, звярталася да ўсіх нашых міжнародных партнераў, каб яны зразумелі, што Каардынацыйная рада транслюе інтарэсы беларускага народа. І беларускі народ лічыць Лукашэнку дыктатарам, беларускі народ лічыць Беларусь акупаванай, беларускі народ быў супраць таго, каб з тэрыторыі Беларусі расійскія войскі гвалцілі Украіну і забівалі мірнае насельніцтва. І я хочу, каб мы гэта зафіксавалі, бо беларусы сёння внутры краіны не могуць выйти з гэтай прапановай на плошчу, бо мы ведаем, што з імі будзе праз паўгадзіны. Таму мы, як народныя выбраннікі тут у эміграцыі, можам гэта трансляваць і можам прымаць такія дакументы. Таму давайте будзем смелымі, бо богі любяць моцных. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Наступная рука Аляксандра Клачко, калі ласка. Спадарыня Стася, я хацеў адказаць на пытанне, якое вы задавалі Аляксандру Науковічу. Два моманты асноўных. Першае, права на супраціў, легальнае права на супраціў у Еўропе, на падрыхтоўку да гэтага супраціва, права гатаваць свае падроздзелы на тэрыторыі тых дзяржаў, якія дадуць згоду на гэта, каб забяспечыць мірны транзіт улады і кантроль на тэрыторыі Беларусі падчас пераходнага перыяда. І другі ну, рэмарка, скажу так, каб умоўна да нас, хто не быў пасярэдзіне, хто быў уперадзе, да, заўтра тут у Еўропе, калі памяняецца нейкая ўлада, да, якая прагнецца пад гістарычнымі падзеямі, да, каб да нас не прыйшлі. с еўрапейскіх спецслужб и сказали, что собирайтесь, мы вас дэпартуем у Россию, бо мы прызнаем, что Беларусь вольная краіна, вы супраць вольнай краіны змагаецеся. А судя, што адбываецца ў свеце, тут усё можа быць з галавы на ногі, ну, з ног на голову перавернута. І калі мы кажам, я чую, што замест Беларусі нашу краіну будзе прадстаўляць Пуцін, Пуцін гэта ніхто. Ён ніколі не прадстаўляе і не будзе прадстаўляць Беларусь. Ён будзе прадстаўляць толькі акупацыйную адміністрацыю у лепшым выпадку. Прадстаўляць беларусаў будуць беларусы. У тым ліку Каардынацыйная рада. Дзякую. Дзякуй вялікі за адказ. Калі ласка, спадар Алег Кулеш. Добрый вечер. Дазволю себе выказаць і некалькі думак. Па-першае, я не разумею, чаму у нас паседжанне Каардынацыйнай рады стаіць у адным накірунку, што мы ўжо пералічваем, ці будзем мы выплочваць рэпарацыі, ці не будзем. Гэта, па-першае, яшчэ нічога не вядома. Што нам дае прыняцце гэтай рэзалюцыі? Па-першае, мы упершыню афіцыйна ад адбранага органа пацвердзім ту рэчаіснасць, якая існуе на сённяшні дзень. Гэта тое, што тэрыторыя Беларусі з'яўляецца акупаванай тэрыторыяй. Па-другое, мы не разглядаем выпадак такі, што калі чарговыя вучэння ў Рэспублікі Беларусь расійскіх і беларускіх войск, на сённяшні дзень яны пакуль што так называюцца, але амаль што такімі не з'яўляюцца, гэта ўжо зразумела, не прывядуць да пачатку новага ваеннага ўварвання на тэрыторыю Еўразвяза. Калі гэта адбудзецца, як будзе разглядацца пытанне ад таго, што мы не прынялі такую рэзалюцыю? Па-трэцяе, прыняцце такой рэзалюцыі дае абгрунтоўнае тлумачэнне, чаму немагчыма здымаць санкцыйны ціск з рэжыма Лукашенко. І яшчэ адное, гэта тое, што дзейсна пасля 20-го года рэжым Лукашенко не з'яўляецца легітымным і не можа прымаць якія-либо міжнародныя пагаднення альбо яшчэ што-небудзь. У выпадку прыняцця такой рэзалюцыі мы пацвердзім яшчэ раз яго нелегітымнасць. Не думаю, што гэта прывядзе да таго, што закрыюцца нейкія амбасады Беларусі альбо будзе хтосьці пытацца толькі ў Пуціна, і лічу, што асабліва еўрапейская супольнасць будзе стаяць на поглядах вызвалення нашай краіны і вызвалення ад рэжыма Лукашенко і Пуціна. Чаму? Таму што на сягонняшні час не разглядаецца такое пытанне, што Беларусь з'яўляецца, то бок мы з'яўляемся соагрэсарам, і на сягонняшні дзень Беларусь гэта краіна, якая знаходзіцца под рэжымам Лукашенко, але гэта не меркаванне беларусаў. Суадносна мы павінны выказваць за ту частку людзей, якія засталіся ў Беларусі, менавіта мы маем права і павінны выказваць за іх голас. Суадносна мы павінны прадстаўляць іх інтарэс. Іх інтарэс гэта каб не было вайны у першую чаргу. І гэтай рэзалюцыяй мы таксама пацверджваем, што мы папярэджваем усе краіны свету аб тым, што неадэкватныя паводзіны гэтых двух рэжымаў могуць прывесці да пачатку новых нейкіх ваенных дзеянняў. Магчыма, для вас пакажацца, што гэта некае такое меркаванне крыху з лухтой, но насамрэч яго немагчыма выкідваць з разгляду, таму што такое развіццё событий, маверна, таксама магчыма. І у свой час шмат разоў некаторыя палітыкі, не все, але некаторыя палітыкі казалі і пацверджвалі тое, што рэжым Лукашенко чарговы раз падмане, як адбылося з Украінаю, і адбыўся, мы все памятаем яго словы, што ніколі ніхто з Беларусі не прыйдзе з узбраеннем в Украіну. Врэшце так і адбылося, што менавіта з тэрыторыі Беларусі прыйшлі замежныя войскі. Суадносна мы такой рэзалюцыяй папярэджваем Захад, папярэджваем міжнародную супольнасць і грамадства аб тым, што развіццё такіх падзей і з прыняццем такой рэзалюцыі, што Лукашэнка частку ўлады фактычна ўжо страціў і не з'яўляецца адэкватным чалавекам, які можа кіраваць незалежнай дзяржавай. Мажліва, для кагосьці мой выступ будзе такі даволі такі дзіўны, але гэта адзін погляд, які я тут не пачуў, што мы разглядалі такое пытанне, што вайна скончыцца з Украінай перамірам альбо мірам, і гэта ўжо разглядаецца так. Байден для гэтага робіць шмат чаго, але гэта не азначае, што гэта будзе такі вынік. І наступныя навучанне збройных войск Расійскай Федэрацыі, прывод 15 тысяч расейцаў на тэрыторыю Беларусі акурат да ўсяго падводзіць, што трэба рабіць яшчэ і кропку гледжання такую, што, магчыма, могуць пачацца некаторыя дзеянні, якія прывядуць да змены геапалітычнай сітуацыі в Еўразвязе. Суадносна нам гэта рэзалюцыя проста неабходна. Я не ўпэўнены наконт 96 -го года. Мажліва, я штосьці дзесь тут прапусціў, не адразу далучыўся. Але я таксама лічу, што мы павінны паказаць і вытокі, адкуль пачынаецца гэта все. То бок менавіта з 96 -го года мы павінны, нават не з 96, а з 95 -го года мы павінны паказваць і мэтанакіраваны захоп Расійскай Федэрацыі тэрыторыі Беларусі і дзяржавы Рэспублікі Беларусь. Дзякуй, што мяне паслухалі. Дзякуй вялікі, спадар Алег. Толькі там пра Байдена казалі, магчыма, мелі на ўвазе Трампа, бо зараз Байден ужо не прэзідэнт. Так, выбачаюся, меў на ўвазе Трамп. Так, дзякуй. Калі ласка, спадар Арцём. Можна я некалькі словаў і потым Рэакцыя, зноў, так. хутчэй за ўсё, будуць да мяне пытанні, каб яны проста не накапіліся. Гаспадарства, я бачу, што насамрэч шмат каго напружвае менавіта дата. Але я хочу звярнуць увагу на тое, што 22 год гэта следства. А вось прычыны пачаліся ў 96. І як кажа спадар Алег, нават з 95-го. І я прыводжу прыклады менавіта і 95-го года. Вось, таму я можу толькі парадыць і не хвалявацца, не баяцца і рабіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Арцём Брухан. Пасля будзе спадар Артур Фінкевіч, і я думаю, што на гэтым мы закрыем дыскусію па пытанні, ну і дадзім, калі, канешне, адрэагаваць. Да, дзякуй. Па-першае, хацеў бы адрэагаваць на тэзіс Александра Клачко наконт таго, што пасля прыняцця такой рэзалюцыі на тэрыторыі Еўрапейскага звяза будзе тэарэтычна можа быць дадзена дабро на стварэнне нейкіх вайсковых цэнтраў для беларусаў, якія потым забяспечаць мірны транзіт улады. Я вельмі сумеюся. Думаю, што ўсе мы разумеем, што калі быў такі патэнцыйны час для стварэння такіх структураў на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, гэта ў пачатку паўнамасштабнай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі ў дачыненні Украіны, і калі тады яны не былі створаны, а запыты сапраўды рабіліся, я ведаю, што такія запыты рабіліся і ў Польшы, і ў іншых краінах, была дадзена адмова, зараз гэтага фактычна, ну, гэтага не будзе. То бок мы, канешне, можам паспрабаваць прыняць такую рэзалюцыю, але, ну, гэтага просто не адбудзецца. Гэта, мне падаецца, першае. Другое, я не ведаю, як вайсковыя адзінкі спрыяюць мірнаму транзіту, для мяне гэта таксама пытанне. Па-трэцяе, што тычыцца інтэрвенцыі з 96 -го года, я думаю, тут уже все выказаліся таксама. У нас раней была прынята заява наконт таго, што з 96 -го года ідзе незаконнае ўтрыманне ўлады. Ну, гэта юрыдычна абгрунтавана, з інтэрвенцыі тут складаней. Ну і па-трэцяе, ўсё ж такі Стася падымала гэтае пытанне, але я так і не пачуў, якія практычныя наступствы і крокі могуць быць пасля прыняцця гэтай заявы. Калі мы гэта робім толькі для сябе, для таго, каб, ну, акцэнтаваць увагу на гэтым і самазапэўніцца, што вось мы зрабілі такую заяву, магчыма, яна мае сэнс. Я пагаджуся цалкам, я не ўпэўнены, што, на жаль, будуць наступныя практычныя крокі. І каб гэтая заява не проста стала дэкларацыяй. Трэба, можа, ўсё ж такі неяк прапрацаваць, прадумаць, якія рэальныя наступныя крокі пасля яе, акрамя там прыняцця законапраекта патэнцыйнага, на будучыню можна зрабіць. Бо без наступных крокаў, паверце, і ініцыятары, і ўсе мы панесем тую адказнасць, нам скажуць: «Ну, вы сказалі, добра, і далей што?» Вось хацела бы з гэтых рызыкаў пазбегнуць. Ось, дзякуй. Дзякуй вялікі. Да, можу. Рэзалюцыя фіксуе пазіцыю і дазваляе звароты ў міжнародныя інстытуты ААН, АБСЕ, проста да краінаў Еўразвязу. Таму, ну, паралельна мы працуем у накірунку, давайте, Еўрапарламент, туды можна будет отправить. Вось, ну, я ўжо казаў, просто я перыядычна гэта кажу: калі мы не пачнем з сябе, як можна грукацца ў іншыя краіны, у міжнародныя інстытуты, калі ну, у нас не мае нічого? Дык вось, чальцы КР выказваюцца, калегі кажуць, што мы абраныя, мы, калі мы заклапочаны беларускай нацыяй, то давайте рабіць. Ось моя пазіцыя, што пачнем з сябе і потым працягваем і ПАРЭ, і ААН, і куды заўгодна. Мне падаецца, што праз інтэрвенцыю даказаць гібридную форму акупацыі прасцей, чым сказаць, што нейкая неваенная акупацыя. Ну, я моцна не сачу, але пачуў такі тэрмін. Мне падаецца, што гэта ўсё ж таки анексія, есть такі тэрмін, а не неваенная акупацыя. Ну да ладно, я думаю, што пачулі: і ў ПАРЭ, і АБСЕ, ААН, куды заўгодна накіроўваем. Дзякуй за адказ. Спадар Артур Фінкевіч. Добры дзень, шаноўныя калегі і калежанкі. З аднаго боку, я падтрымліваю абсалютную большасць тэзаў заявы. Разам з тым, у выпадку прыняцця такой заявы мы самі прызнаем адсутнасць суб'ектнасці ў Рэспублікі Беларусь. І ці не баіцеся вы, што ў выпадку прыняцця такой рэзалюцыі мы самі падштурхнем урады і дыпламатаў краінаў Еўрапейскага Саюза і Злучаных Штатаў размаўляць пра дэакупацыю Беларусі выключна з Владимиром Пуціным? І, апроч таго, я таксама згодны з папярэднікамі, з тым жа Арцёмам Бруханам, са Стасій Гліннік, которые задаюць лагічнае пытанне: што мы атрымаем як грамадзянская супольнасць, як грамадзяне Беларусі ад прыняцця гэтай заявы? Ну, які КПД, які плюс? Ось я абсалютна не бачу ніякіх плюсаў, толькі Ну, я мінус. патлумачу. Дзякуй. Дзякуй. Глядзіце, калі мы ўсё ж таку даказваем, што тэрыторыя Беларусі акупавана, гібридная форма, ось, то, можа быць, будуць нейкія паслабленні на тыя ж самыя візы, ВНЖ і розныя такія плюшкі. Мы ўжо як уцекачы. Да, гэта будзе трэба даказаць, таму што лукашысты таксама працуюць, КДБ, там вся гэтая, вось гэтая. Ось, але ну, гэта будзе падкрэсліваць наш статус. І тобто, калі ты маеш пашпарт Беларусі, можа быць, табе будзе нейкая, ну, не той што льготы, але дапамога. Я думаю, так. Тут, на жаль, вы прапускаеце у гэтых разважаннях шмат этапаў працы, якія б вось мы менавіта і хацелі пачуць, таму што ад Так, прыняцця скажыце, вось як вы гэта бачыце, просто скажыце, каб я зразумеў. Ну вось мы таму і пытаемся, што гэта не зусім відавочна. Так, звычайна, калі мы працуем з нейкай структурай міжнароднай, то мы звяртаемся з канкрэтнымі прапановамі, якія ўваходзяць у мандат гэтай структуры, якія яна вырашае, з абгрунтаваннем, што гэта дасць усім, калі яны гэта зробяць. І мы тут гэтага не бачым. У гэтым усё пытанне. Ну вось навошта нам гэта накіроўваць АБСЕ, гэта ўвогуле, ну навошта? А што яны зробяць? А ААН што зробіць? У ААН вось сёння США галасавала таксама, як Расія. Ну, як бы структура на сённяшні дзень, ну што яны вырашаць? Калі гэта Еўрапарламент, яны могуць выдаць рэзалюцыю, якой будзе пасля кіравацца там іншай еўрапейскія структуры рэалізацыі. Дзе шлях ад прызнання Беларусі акупаванай тэрыторыі да лёгкай выдачы візаў беларусам, калі ў гэты момант, калі прызнаецца Беларусь акупаванай, тыя амбасады замежных краінаў, якія находзяцца на тэрыторыі Беларусі, становяцца не амбасадамі такіх-то краін у Беларусь, а яны ўжо там не патрэбныя, таму што гэта умоўна часовая Расея, акупаваная тэрыторыя ж. І трэба з Расіі выдаваць візы, то бок трэба будзе ў Расію па візы ездзіць беларусам тады. Ну вот за якія ВНЖ? Добра, выбачаюся. Спадар Владимир Остапенко, калі ласка, вам слова. Добрый вечер, дзякуй. Постараюсь коротко, тому что шмат думак, шмат пытанняў. Па-першае, хочу выказаць удзячнасць ініцыятарам этой працы. Яны зрабілі это з энтузіазмам, эмацыйна, можа, занадта эмацыйна. І, на мой погляд, па сутнасці я не хочу з імі спрачацца. Па дэталях так, але па сутнасці, калі вы зададзеце пытанне, ёсць ці суверэнітэт Беларусі ёсць пад пагрозай, я кажу: так, ён пад пагрозай. Что мы можем зрабіць, каб абараніць гэты суверэнітэт, это большое пытанне. І, на мой погляд, галоўнае пытанне, на якое мы павінны адказаць і пашукаць гэты адказ, это вызначыцца со статусам краіны, что яна такая: акупаваная, анексаваная, інтэрнаваная там, я не ведаю. І зразумела, что мы, калі будзем свае высновы рабіць, мы будзем глядзець на наших партнёраў, на міжнароднае супольніцтва, а мы ведаем, что это прававыя краіны, яны кіруюцца прававымі нормамі, ёсць ужо усталяваныя там працэдуры ў міжнародным праве, да. І калі вы спросите у юрыста міжнародніка, а з'яўляецца ли Беларусь акупаванай тэрыторыяй, будзе адказ: адназначна не. Потому что класічным прызнакам акупацыі з'яўляецца эфектыўны кантроль над тэрыторыяй, да, і над насельніцтвам з вынікаючымі адсюль наступствамі там па амбасадах, па візах, па ўсяму далей, да. І так, класічны прызнак акупацыі — это акупацыйная адміністрацыя, з якой ніхто не размаўляе, а размаўляюць з галоўным акупантам, да. Плюс у акупацыі у тым, што акупант мае абавязак, вось на это спасылаюцца распрацоўшчыкі, па сканчэнні акупацыі вернуть, зрабіць то, что называется рэстытуцыю ад інтэгру, вернуть все ўзад, так, як было, то бишь не закранаць суверэннасці той тэрыторыі, якую ён акупаваў. Шукаем мы тут свае адказы на гэтае пытанне ці не, я не ведаю. Я хацеў бы, каб гэтае пытанне стала, можа, у цэнтры увагі всех наших палітычных структураў, а не толькі Каардынацыйнай рады, па-першае. Па-другое, на это пытанне трэба выходзіць, можа, з калектыўнай нейкай думкай, а не с тэзісам «я так думаю», да? Потому что я могу думаць як заўгодна, а трэба знайсці вось тую, ну, не ведаю, залатую сярэдзіну, якая задаволіць, па-першае, усіх нас у дэмакратычных сілах і, самае галоўнае, якая будзе прымальная для міжнародных партнёраў, з якой міжнародныя партнёры могуць пагадзіцца, да? І вось тут я спасылаюся на наше галасаванне ў снежні, таму что мы стаім, ну, на такім этапе, якую можна назваць прагрэсіўнае развіццё міжнароднага права. На многія пытанні, якія мы зараз маем, няма адказаў, няма класічных адказаў, і мы спрабуем гэта права прагрэсіўна развіць. І таму я бачу глубокі сэнс у тым, каб распрацаваць канцэпцыю вось так званай гібрыднай акупацыі, да? Но але это трэба зрабіць аргументавана, это трэба зрабіць праз нейкія такія вясомыя даклады, да, это трэба зрабіць праз навуковыя канферэнцыі, праз запрашэнне там, не ведаю, замежных экспертаў, про тое, каб мы самі не сумняваліся ў тым, што вось тое, што мы напісалі в этих дакладах, отвечае нашай рэчаіснасці. Мне здаецца, што вось там трэба было б сканцэнтраваць нашу працу. А што тычыцца праекта рэзалюцыі или заявы, на мой погляд, ён вельмі сыры, вельмі непрафесійны, шмат памылак ёсць і па тэксту, і па сутнасці, і яго прыняцце нам нічога не дасць. Вось калі мы можем прыняць нейкае рашэнне, на мой погляд, это павінна быць рашэнне стварыць нейкую працоўную групу, даручыць нейкай камісіі папрацаваць з канцэпцыяй гібрыднай акупацыі, можа, з нечым іншым, з анексіяй, з інтэрвенцыяй. Апропо, як кажуць, калі вы паглядзіце там Google старонкі па слову «інтэрвенцыя», то ў апошнія гады это слово ўжываецца выключна у кантэксце умяшальніцтва ва ўнутраныя справы краіны з нагоды абароны правоў чалавека, да? Это тое, што рабілася ў Лівіі, тое, што рабілася ў Сіріі, то есть інтэрвенцыя сёння иначе можа называцца гуманітарнай інтэрвенцыяй. Уже мае нейкую иную канатацыю, да, калі мы ацэньваем палітычныя з'явы у свеце. Выбачаюсь, можа, за эмацыянальнасць нелімітаваную, да, але лічу галоўнае, да, што мы не павінны прымаць нейкіх рашэнняў зараз у відзе рэзалюцый, а мы павінны арганізаваць працу вось над канцэпцыяй, ну, давайте назовем ее гібрыдная акупацыя. Дзякую. Дзякуй вялікі. Адказ спадара. Да, там обратную сувязь коротенько. Мы уже стваралі працоўную групу, я там не пабачыў ніякага энтузіазму, праца ідзе. Ось, калі не падобаецца ААН, мне, дарэчы, таксама не падобаецца, але нічога пра іх казаць не буду, накіруем у крымінальны міжнародны суд. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Ну, давайте я таксама ремарку кароткую зраблю. У нас няма права накіроўваць нешта ў Міжнародны крымінальны суд, это па-першае. А па-другое, ПАРЭ не з'яўляецца міжнароднай арганізацыяй. Пералік вашых міжнародных арганізацый. Дзякуй вялікі. Добра, дзякуй. Спадар Александр Клачко, давайте будзе ўжо фінальная рэмарка. І будзем яшчэ, добра, усе рукі, якія ёсць, вось будуць фінальныя рэмаркі, і пасля закрываем дыскусію, новыя рукі ўжо не прымаю. Дзякуй. Я пачуў зараз пра акупацыю, хаця размова пра акупацыю зараз не ідзе, выключна пра інтэрвенцыю і пра распрацоўку тэрміна гібрыдная акупацыя. Вось. Што нам дасць прыняццё гэтай рэзалюцыі? А што нам дае, што беларусам дало прыняццё таго, што выбары фальсіфікаваны? А што нам дасць тое, што мы назавем рэчы сваімі імёнамі? Мы зараз называем рэчы сваімі імёнамі, то, як яны склаліся. І думаць, што нам гэта дасць, альбо што нам гэта не дасць, да? Альбо мы закрыем на гэта вочы і не будзем на гэта глядзець, таму што гэта нам нічога не дасць. Мне гэта дасць права, легальнае права на барацьбу за сваю краіну. Дзякуй вялікі за адказ. Каментар? Ці, окей. Не, то я падзякаваў. І замыкаем раунд дыскусіі. Слова спадару Віталію Рымашэўскаму. Сябры, я лічу, падтрымліваю вось Владимира, што трэба дапрацоўваць дакументы, і ён сапраўды, як бы вельмі добрая інтэнцыя, слушная, хочацца дапамагчы ў гэтым, але ў такім выглядзе, напэўна, можа быць, рана гэта прымаць. Калі казаць пра інтэрвенцыю, я магу сказаць, разумееце, тут важна яшчэ праца міжнароднай камісіі. Калі мы ставім максімалісцкую задачу і не відаць нейкіх практычных, рэалізуемых вынікаў, то складана далучацца да працы. Вось, напрыклад, калі мы кажам пра інтэрвенцыю, я магу за сваю фракцыю сказаць, мы гатовы адразу там вкладацца, вось, напрыклад, тлумачыць, якім чынам ідзе інтэрвенцыя ў рэлігійную сферу, да? Руская праваслаўная царква, это вот частка фашысцкай, сістэмы ідэалагічнай зараз расійскай, да, вот якім чынам яна працуе. Тут вельмі шмат, напрыклад, практычных рэчаў, которые можна паказаць на фактах, прыменіць на практыцы ў дачыненні да рэзалюцыі ААН, да рэзалюцыі ПАСЭ і іншых структур. Таму калі чаму я пытаў на пачатку, да, вот гэта логіка, да, степ бай степ, чаго мы хочам дасягнуць і вось якія шляхі, для чаго эта рэзалюцыя вядзе. Таму, я бы раю вось працягнуць працу над ёй, што ли, да, і я сваю уже сказаў такую ремарку, напрыклад, у чым мы можам дадатковы ўнёсак наш быць, да, вось гэты аспект мы можам асвяціць, калі патрэбна. Дзякуй. Дзякуй, вялікі. І я Замыканне. падытожу, так? Да, я падытожу так. Глядзіце, у заключэнні я напісаў, што камісіі Каардынацыйнай рады распрацоўваюць прававую аснову, якая будзе служыць базай для міжнародна-прававых ацэнак і зваротаў у міжнароднай інстанцыі з мэтай супрацьдзеяння расійскай інтэрвенцыі і аднаўлення суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Я чытаў гэта, падаецца, два разы. Ось, тобто, дапрацоўваць мы можам ужо закон. А я запрашаю, прапаную прагаласаваць за рэзалюцыю, на якую, шчыра, у мяне ўйшло больш за 4 месяцы. Я яшчэ пачынаў у Польшчы. Зноўку да скептыкаў хочу звярнуцца, што не апужайцеся, 22 год, 96 год, зразумейце дзеля сябе. Калі у вас насамрэч пачаліся праблемы. Мне вельмі адгукнуліся словы Кулешы, калі ён сказал, что калі да нас звярнуцца і скажуць: «Что вы рабілі, чаму вы гэта не запрапанавалі?» Чаму адгукнулася? Таму што мае бацькі са мной не размаўлялі наконт палітыкі ў Беларусі, і толькі дзякуючы фільмам Юрыя Хашавацкага я зразумеў, что у нас адбываецца. Ось, і плошча 96 -го года, не, мітынгі, імпічмент, і вось гэты мітынг, які 100-тысячны быў падаўлены, потым 99 год, як знікалі апаненты Лукашэнкі, 2006, плошча. Я жыву ў Менску, я не бачыў тую плошчу, жыў паўднёвы захад, не ў цэнтры. Вось, але мне дзіўна, чаму мае бацькі, знаёмыя увогуле не казалі. Таму заклікаю да працы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Спадар Александр, ці выстаўляем мы адразу на галасаванне дакумент, ці бярэце час на дапрацоўку згодна з Не. каментаром? Не бярэце, выстаўляем адразу на галасаванне. Так. Гэта рашэнне. Дзякуй.